Ад неабдуманага слова да сапраўднай трагедыі. Школьнікам Віцебска паказалі інтэрактыўны спектакль «Слабо», які дапамагае падлеткам усвядоміць каштоўнасць жыцця. Гэта сумесны праект абласнога ўпраўлення МНС і гарадскога цэнтра культуры. Перад пачаткам сеанса старшакласнікаў пагрузілі ў прафесію ратаўніка. Яны на хуткасць апраналі баявое адзенне, усталёўвалі аўтаномны пажарны апавяшчальнік, дэманстравалі свае фізічныя здольнасці. Раз, два, три. Приседал с шариком на равновесие, также собирал головки от шланга, которые продлевают его, если не хватает длины. Приседал с утяжелителем. Банально соединить эти части между собой, это нужна очень хорошая моторика рук. То есть я представляю, какая сложная работа у пожарных. Спектакль расказвае школьнікам гісторыю дзесяцікласніцы Ксеніі, якая страціла каханага з-за папулярнай гульні на жаданні. Дарэчы, інтэрактыўныя пастаноўкі па бяспецы жыццядзейнасці ў рэпертуары моладзевага тэатра «Колесо» з'яўляюцца штогод, але сёлета змяніўся ўзрост аўдыторыі. Этот проект совместно с молодежным театром «Колесо» мы ведем с 2017 года. И в основном посыл был направлен на учащихся начальных классов. В этом году мы поменяли репертуар и придумали спектакль в рамках «Слабо», где молодая еще девочка Ксения, но уже испытала горечь потери, трагедию, потери своего друга, который утонул. Дзякуючы спектаклю падлеткі змаглі ўбачыць, як адно неабдуманае слова ці дзеянне можа прывесці да трагічных наступстваў. Пастаноўка нагадвае, наколькі важна выконваць правілы бяспекі.